Добрый день, дорогие сябры. Сегодня у нас праца кипіць тут. Ну вот мы ўжо на тыдні привезли опилки для того, каб яшчэ один радок голубики разбить. Ну вось тут выбрали траншею. Там 60 сантиметров глыбінёй. Цяпер завтра мы яе заб'ём опилками, і зімаваць яна так будзе. Опилки улягуцца под уздзеяннем асадкаў, яшчэ добавим. Вось, і будем садіць. Ну, а тут вот працуем. Чуеце, трактор гудзе. Ну, трактарыст не жадае, каб мы яго здымалі. Таму застаецца толькі поверыць мне на слово. Такие вось у нас тут здійсняються планы. Верховый торф разом с опилками перемешиваем. Будем садить голубику 3 способами. А пасля будем робить высновы, які лепш. Вось. Ну, столькі тут корней пырніку трэба будзе мне взять. Вот неяк тут вось повыбирать. Добра, бачыце, як працуе тэхніка. Ну и завтра вось так будем грузить и все у траншею звальвать. А у весну, Бог даст, будем живы, здоровы, закупим саженцы и будем протягивать, садить голубику. Чому нашим не зробити ось такі тракторки, каб було доходчиво, каб була магчимость людям купити. Скільки в землі розпрацювали люди. Але ж так, ну, разве это все купиш таким вот людям, як ми? Я лічу, що ми середнього такого уровню жихари Білорусі, але ми гэтага нічого не купили, коли б, ведаете, так вот, без допомоги детей. Ну, ведаете, сябры, ідзе Піліпаўскі пост. Здаецца, мінусовая температура, але ж вот у нас яшчэ плюс, ну, 0. Таму мы працуем на зямлі і вырашылі яшчэ зрабіць некалькі градак под голубіку. Таму вот працуе там у мяне, бачыце, трактор працуе, і будуць нарезаць яшчэ градкі под голубіку.